Олесь Бадак, маленький чоловік у великім світі. А ці ведаєш, де ти живеш? Ну, вядома ж, ведаю. Напевно, откажеш ти. Дома. Але що такое дом? Правильно, это квартира ці хата. Где ты спишь, гуляешь, єсі, глядиш телевізор. Гэта твой дом. Там яшчэ живуть твоя мама, тата, братики, сестрички. Там у тебе шмат цацак і кніжак. Але вось ты з татом і мамой поехали у іншы город, ці вёску, у гості. Значить, твой дом не толькі твоя квартира, але і увесь міст, цэлы город. А нехта жыве ў вёсцы. Значить, яго дом цэлая вёска. А цяпер паглядзі навокал. Бачыш, вунь той лес. Это твой лес, таму што ты разам са сваёй мамай і татай у любы час можаш пайсці ў яго, у грыбы ці ягады. Але гэта лес і ўсіх тваіх сяброў. І Валеркі, і Наташкі, і Марынкі, і Сяргейкі. І рэчка, на якой ты дапамагаў старэйшаму брату лавіць рыбу, таксама ангульная, наша. А ўсё гэта і лес, і рэчка, і зямля, па якой ты ходзіш, і горад, у якім ты жывеш, і вёска, у якой жывуць твая бабуля і дзядуля. Усё гэта разам адным словам называецца радзіма. У ёй імя ёсць Беларусь. Прыгожае імя, правда? Ну а людзі, якія жывуць у Беларусі, гэта мы з табой, называюцца беларусамі. На хлопчыка гавораць беларус, на дзяўчынку беларуска або беларусачка. Твар румяненькі, белая хустачка, я ўжо ведаю. Я беларусачка і хачу як тата і мама. Родны край свой любіць я таксама.